Апошнім часам усё больш дзікіх жывёл выходзяць на вуліцы Беларусі. І гэта не цікаўнасць, а вынік жудасных дзеянняў з боку чалавека. Вы, пэўна, бачылі міленькія відэо з зайчыкамі, аленямі і ласямі на вуліцах беларускіх гарадоў. Як яны няспешна шпацыруюць па ходніках, вывучаюць слупы і машыны, абгрызаюць кветнікі. Асабіста мне часта трапляліся такія навіны ў стужцы. Калі табе таксама, пішы ў каментарах. І вось усе гэтыя шпацыры не адзнака цікавасці жывёл да людзей, а вынік таго, што мы ўкралі іх тэрыторыі. Пашыраюцца гарады, займаючы месца лясоў і раўнін, а многія палі аддадзены пад патрэбы сельгаспрадпрыемстваў. Жывёлам у перыяд міграцыі проста няма куды падацца. Апроч таго, як шукаць шчасныя месцы побач з нашым жыллём. Так што ўсе гэтыя відэо ў інтэрнэце павінны яшчэ раз напомніць нам, што чалавек не цар прыроды, а ўсяго толькі яе невялічкая частка і павінен жыць з іншымі насельнікамі планеты ў мір. Ну і цяпер, калі вы раптам убачыце сябрамі-сяброўкамі дзікіх жывёл у сваім горадзе, то зможаце з упэўненасцю сказаць: